Пытанне яно як бы можа неправільнае. Чаму? Таму што розныя кангрэгацыі паўставалі ў розны час гісторыі чалавецтва. І перадусім гэта быў выклік часу. Напрыклад, наш заснавальнік, калі перажываў Італія, таксама пасля той французскай рэвалюцыі, перажывала свае рэвалюцыі, амаль што кожныя 4 гады была некая рэвалюцыя, то паўставалі патрэбы займацца дзецьмі-сіротамі, таму што бацькі там яшчэ хіба што халера была ў горадзе Рыме. І патрэбна было ствараць вось гэтыя дзіцячыя дамы, каб дзеці маглі дзесьці там быць, вучыцца, выхоўвацца і так далей. Таму і паўстала таварыства каталіцкага апостальства. У свой час святы Францішак, таксама мы знаем з гісторыі, касцёл падрабаваў рэформы. І вось знайшоўся такі чалавек, які евангелізаваў у свой час. І потым былі гэтыя духоўныя сыны, якія ішлі ў гэтым напрамку, і гэты закон кангрэгацыя ператрывала па сённяшні дзень. Таму гэта ў розныя часы паўставала, і па-рознаму гэта сёння выглядае. І сапраўды, калі ўсё злажыць, займаемся тым самым. Але ўсё залежыць ад того, калі гэта паўстала і які быў выклік часу.